нашай масавай свядомасці, што такое Ёў, хто такі Ёў, гэта менавіта вот з гэтай маленькай часткі гісторыі, дзе Ёў якраз такі вот узор доўгацярплівасці, вытрываласці, які ўзнагароджваецца. Так? Ну, там зноў-такі не, відаць, ну, не всё так просто. І таму я хочу вас, каб мы маглі ўжо гэтым заняцца, пытаюся, ці ёсць якія-небудзь пытанні вот па гэтых усіх складаных рэчах, якія мы рабілі мінулыя два разы. Ці там всё равно пайшло і засталося, так? Няма ні ў кого ніякіх Да, пакуль няма. ідэяў, каментароў. Добра, давайте тады вось будзем просто сёння папрацуем з тэкстам. Зробім сабе такі перапынак. Значит, па сутнасці, вот калі казаць пра ўсю кнігу цалкам, 42 раздзелы, так, то вот гэта тое, пра што мы гаворым цяпер, гэта празаічная частка, гісторыя, утварае для асноўнай часткі для паэмы пралог і эпілог. То есть, калі вот, у мерках усёй кнігі, то мы можам казаць пра пралог і эпілог. І сёння мы будзем рабіць пралог і эпілог. А адзінае, што гэты пралог і эпілог гэта тэкст, які больш старажытны за астатні тэкст, які склаўся, за які утварыў вот гэтую такую аснову, з якой можна было далей адштурхоўвацца і на падставе якой пайшоў палёт думкі ось у гэтай паэме пазнейшага часу. І калі мы паглядзім на вот гэты, на пралог і эпілог як адну цэлую гісторыю, мы пабачым, што яна таксама неаднародная, што яна ўвайшла вот ужо ў гэтую рэдагаваную версію, якую мы з вами маем, увайшла таксама, вот, відаць, не цалкам. Але у ёй усяго разам будзе 6 эпізодаў. Памятаеце, мы з вами тую структуру кнігі мы з вами рабілі, і мы так, па вялікім рахунку вяртацца да гэтага не будзем, але гэта у нас будзе 6 эпізодаў. Всяго разам. Ці 6 сцэн, калі хочаце, так? Ці 6 эпізодаў напішам. Пішам. З якіх 5 это пачатак, і потым от пасля велізарнага перапынку яшчэ адзін апошні эпізод, шосты. Значит, вот гэтыя 5 плюс 1 па сутнасці, так? Давайте згадаем вот зараз вось так вот, каб увайсці у тэму. Што это за 5 эпізодаў? Дзе якое дзеянне адбываецца? Ну, спачатку ў Лодзіні. Ну, вот что там? Вот я кажу, там 5 эпізодаў. Там, калі мы казалі пра структуру, мы яго просто на дзве часткі падзялілі. Значит, што дзея адбываецца ў двух абсалютна розных месцах папераменна. Так. У якіх месцах? На небе і на зямлі. Так, ну, умоўна кажучы, на небе і на зямлі, у чалавечым свеце, у боскім свеце. Так. Ну, толькі яны, вот гэта іх 5, значит, першы это будзе якраз будзе агульны уступ, так? Вот самы-самы такі вот першы пра уступ. А далей два цыклі вот самой гісторыі, так? Это значит, це будзе вот гэтае, ну, неба напишем умоўна, так? Неба, зямля, і зноў неба, зямля. Шосты эпізод. Можна яго адразу вот так вот сюды включить. Шосты эпізод – это вот такой, скажем так, финал, так? Развязка. Ну, От, у якой і тады глядзіце, калі от тут цэнтральны персанаж Йоў, цэнтральны персанаж Ягве, зноў Йоў, зноў Ягве, Йоў і абодва. От, у падсумаванні абодва. А што тычыцца Ягвы, таксама памятаем, паўтараць не будзем, нагадаем толькі, што у гэтых двух розных складніках кнігі розны Бог з рознымі імёнамі. Розныя номіна сакра. У гэтай гісторыі, вот, пра якую мы цяпер гаворым, гэта увесь час Бог Ягве. Сама па сабе гэтая вся. Якая яна? Чым яны стылёва адрозніваюцца? От чым гэтая вылучаецца стылёва? Прабачце, яшчэ раз. Стыль. Стылёва. Якая гэта кніга? Типа паэма. Гэта не паэма. Паэма — гэта якраз все, што апроч гэтага. А, тогда это получается больше, там много диалогов, например, я видела, и эпизоды. Так, там такі, от глядзіце, тут сам па сабе стыль, ён важны, каб мы яго зразумелі, таму што ён грае на агульную задуму гэтага тэксту. Тому што сама гісторыя, як мы казалі, вот сам сюжэт можа быць вельмі старажытны. Таму што мы маем аналагічныя гісторыі у Месапатаміі, нават яшчэ не толькі вавілонскія, а яшчэ і сумерскія. То есть это вельмі старажытны сюжэт, які пэўным чынам прайграецца от па-новаму тут. Значит, сама па сабе вот гэта, і потым мы таксама казалі, што і ў Каране гэта некалькі разоў згадваецца его. Значит, сам гэта некі вот такі вядомы, вельмі базавы блізкаўсходні сюжэт. У Бібліі на яго пэўныя алюзіі ёсць у кнізе Ісаі, дзе сам вот, это, вот, тая частка, якая ўзыходзіць да 8 стагоддзя до нашай эры, дзе згадваецца вот гэты пакутны слуга, такі вот своеасаблівы мучанік. Гэта можа быць таксама алюзія вот на гэтага некага персонажа, такого фальклорнага, легендарнага, які быў вядомы ў самых розных культурах. І стыль, абраны для вот, ужо у гэтай кнізе, то есть кніга-то запісаная яна нашмат пазней. Так? Вось, хай сабе сам гэты сюжэт вельмі старажытны, але тэкст не старажытны. Але тым не менш, яна стылізаваная пад старажытныя тэксты. То есть вот на што вы звярнулі увагу, што там вот розныя эпізоды, розныя, яна сюжэтная, яна дыялужная, яна чытаецца вот так вот, як такі вельмі жывы тэкст. А пры гэтым яна адаптаваная пад што дакладна? Пад гісторыю патрыярхаў. То есть пад кнігу роду, па вялікім рахунку. Стылізаваная. Вот пад гісторыю Абрагама, Якуба, Язэпа в меншай ступені. І вось гэтая стылізацыя, яна вельмі шмат у чым відаць. Гэта как бы, з аднаго боку жывая і каларытная гісторыя, з другого боку вельмі дакладныя і эканомныя моўныя сродкі. Значит, там вот у нас мінімум герояў, так, мінімум персонажаў, але все персонажы выразныя, акрэсленыя, але акрэсленыя зусім, зусім, зусім малой колькасцю мастацкіх сродкаў. Значит, мы, в прынцыпе, можам казаць пра матывацыі персонажаў, зыходзячы з таго, што пра іх гаворыцца ў тэксце. Тэкст дае магчымасць для фантазіі. Але і заўсёды дае падстав для гэтага. Тэкст як бы правакуе чытача ці слухача гэтага тэксту, там штосьці яшчэ вось дамалёўваць. Мы таксама пра гэта з вамі казалі, што вот такі некія Малыя рэчы паўстаюць у вельмі вялікія легенды, якія потым от ужо тут і у экстрабіблійнай літаратуры развіваюцца ў штосьці зусім іншае. І от мова ў гэтым сэнсе, она вельмі адметная. Яна хоча так вось прыцягнуць чытача вот у гэты свет патрыярха, значыць, як, такім чынам суаднесці дзеянне, якое адбываецца вось у самой гэтай гісторыі, з тым, што адбываецца ў часы патрыярха, вот у гэтых намадаў, семінамадаў, паўкачэўнікаў. Вот. І дыялогі, вот, заўсёды, калі дыялогі, вот, як вы сказалі, што дыялогія таксама такая накідаюцца ў вочы, заўсёды два персонажы ў дыялогу дзеюць. Вот яны, сумленныя дыялогі. Гэта не гутаркі, так? Якія-небудзь там, дзе штось складана ёсць. Вот адзін і другі паміж сабой размаўляюць. Там Бог шатан. Два персонажы, яны два паміж сабой гавораць. І дыялогі таксама ёмкія, кароткія. Вот, мы зараз это яшчэ раз зараз пачытаем, паглядзім. Вот. І галоўны герой адзін. Вот. Так, вельмі, вельмі добра акрэслены. Вот оно, відаць, з яго мы пачнем. Тому што от, першы эпізод, які, давайте мы яго акрэслім, якія вершы? Давайте па тэксце глядзіце. Першы, так. Будзе зараз па тэксце сачыць. География, да. Гэта сам, вот это уступ, гэта сам персонаж. Ён уводзіцца з усіх бакоў, сяляк. Ён. Это вот уступ. Ён, яго можна так і назваць, в принципе, Йов. Пра імя мы ўжо казалі яго, так? Вот. І Йов. Этымалогія не пэўная, тому што гэта вот, хутчэй за ўсё, гэта ўсё ж такі, калі з гебрайскай мовы этымалагізаваць. Бачыце, вот это когнітыўнае слово ойел. Значыць, трэба транслітараваць? Ці так зразумела? Што? Лепш значение скажите. Што? Значение лепш скажите. А, ну тут, значит, калі хочацца значэнне, то трэба транслітараваць, тады трэба гэтыя карані все. Гэта такія з каранямі тут змяна. Ну, вы, в принципе, можете самі пабачыць, што это такія когнітыўныя словы. Оев — это значыць вораг. Само слово. Вот это вот. Вораг. І Йов, вот такая форма, якая тут у імені, яна не зусім зразумелая. Яго спрабуюць там патлумачыць як вот, ну, чалавек, якому дасталося вот такого плану, так? Пабіты. Вот што робяць? Жертва, может. Што робяць? Не-не-не, это не ахвяра зусім. Не ахвяра? Это зусім не ахвяра, не трэба, гэта, это зусім іншая рэч. Вораг — это не ахвяра. Але гэта тое, што з ворагам робяць, яго б'юць. Вот. Ёсць, конечно, спробы это этымалагізаваць іншымі словамі не гебрайскімі, ну, там, асірыйскім, сірыйскім варыянтам, арабскім. Тады там ужо будзе якраз наадварот, будзе такая вельмі прыемная этымалогія, кшталт, звязаная з любоўю, любімасцю, прыемнасцю, вот такое штосьці. Ну, то есть, калі з гебрайскай мовы этымалагізаваць, то гэта будзе вельмі жорсткая такая, вельмі жорсткае значэнне. А как там звучит тогда? Где вот хороший? А, не, там уже будзе, там у корані мы ідзем, а не ў гэтым слове. А тут у гебрайскай зноў-такі з коранем тут трошку не зусім зразумела, але вот гэта вот, самае блізкае слово ёсць, это вораг. Вот. Не абавязкова. Мы працуем з вамі з этымалогіяй, мы бачым, што этымалогія можа быць, калі яна цьмяная, то гэта можа быць зусім, зусім розныя рэчы. Таму мы на гэтым не будзем вам затрымлівацца. Але давайте прачытаем зараз гэтыя першыя 5 вершаў і паглядзім, што ў нас адбываецца. Давайте, читайте кто-нибудь. Был человек в земле Уц, имя его Иов. И был человек этот непорочен, справедлив и богобоязненен, удалялся от зла. И родилось у него семь сыновей и три дочери. Имение у него было 7000 мелкого скота, 3000 верблюдов, 500 пар волов и 500 ослиц и весьма много прислуги. И был человек этот знаменитее всех сынов Востока. Сыновья его сходились, делая пиры каждый в своем доме в свой день, и посылали и приглашали трех сестер своих есть и пить с ними. Когда круг пиршественных дней совершался, Иов посылал за ними и освящал их, и, вставая рано утром, возносил всесожжения по числу всех их. Ибо говорил Иов: может быть, сыновья мои согрешили и похулили Бога в сердце своем, так делал Иов во все такие дни. Угу. Вот, паглядзіце адразу, як пачынаецца гэта гісторыя. Она пачынаецца адразу вот такім вот эпічна, і гэта ў гебрайскай мове так это наогул вельмі адметна так. Іш, хая, бэрец, уц. Мы калісьці з вами пра гэта гаварылі, што ёсць, як бы, ёсць сінтаксіс, які адразу выносіць нас на у якім моманце суадносінаў аповеду і цяперашняга часу мы знаходзімся. Вот калі у нас пачынаецца сказ не з дзеяслова, сказ павінен пачынацца з дзеяслова. Прычым зноў-такі ў залежнасці ад суадносінаў з рэчаіснасцю в рознай форме. Калі сказ пачынаецца не з дзеяслова, ён адразу выносіць яго па-за часавыя межы. Ён пачынаецца іш, хая, вот это значит іш, это вот мы быў чалавек перакладаем, іш — это літаральна мужчына. І гэта вось ужо у тым у часе, калі пісаўся Ёў, вот гэта дзесьці ў чацвёртае, трэцяе стагоддзе, у гэтым перыядзе іш ужываецца вельмі часта для пазначэння не, от, не просто там от чалавека мужчынскага полу, а для некага такого важнага персонажа. Уладара, князя, хаця все равно асноўнае слово — это муж альбо мужчына. Вось. І калі гаворка ідзе пра мужчын, то тады як бы вот это нармальнае слово сказаць, вот, што менавіта перакласці быў чалавек. Але вось гэта, і яно пачынаецца, што вот не быў чалавек, так, а вот іш, чалавек быў у зямлі Уц. Калі ён быў, это вось як адпаведнік вот, у нашай традыцыі, это будзе там калісьці жыў чалавек, вот як у нас казкі пачынаюцца, так? Альбо як ангельцы кажуць once upon a time, вот такого плану. На Galaxy Far, Far Away. То есть гэта все это дзесьці калісьці было, было вельмі даўно і настолькі даўно, што яно не мае ніякага дачынення да цяперашняга часу. Это адразу ідзе як эпас, як гісторыя. Адразу выводзіць нас вот у некую даўніну. Вот таксама параўнайце, як паэма ідзе, якая там вот дынамічная, нервовая, такая пульсуючая сітуацыя весь час адбываецца. А тут вот адразу ідзе, што вот калісьці была вот такая вот гісторыя. Значит, яна адразу, калі яна вот так вот расказваецца, тым, што у патрыярхах оно не так, калі яна яе выводзіць як бы вот у гэты час мінулага, гэта важна ў тым сэнсе, што яна адразу зразумела, што будзе некая мэта, ну вот навошта расказваць пра тое, што там вот калісьці быў чалавек. Так? Значит, гэта будзе там вот некая гісторыя з мараллю. Так бы мовіць. Дзе прынамсі маецца на ўвазе, што чытач павінен чакаць гісторыю з мараллю. А ўжо што з гэтага будзе, будзе падман, так? Вот як звычайна это бывае. Ну, што, вот вы думаеце, што яно так, а яно вот зусім всё па-іншаму. Вот як зрэшты у гісторыі Ёва яно і ёсць. Вот, але гэта вот адразу мы вот так вот это іш, хая, бэрец, уц. А пра уц мы з вами таксама ўжо казалі. Гэта такая вот, ну, можем, калі хочаце, можем паглядзець там, дзе вот уц згадваецца некалькі разоў, згадваецца як персанаж у кнізе роду і потым мы вот у іншых тэкстах таксама, там вот у плачу. І як маецца на ўвазе, відаць, это нашчадак гэтага уца. Потому что зямля Уц, это мы часто бачым вот у тых, асабліва у старых біблійных тэкстах, зямля не такая, а зямля такога. Зямля па імені таго, хто от некі, от з якога пачынаецца штосьці вартае згадвання. Зямля некага чалавека. Вот, значыць, і ён жыве вот і ў зямлі, это, відаць, можа лепш за ўсё нават перакласці в зямлі Уца. У зямлі каго? Ну, давайце паглядзім вот этого Уца, каб ён у нас не рупіў, не згадываўся, хаця бы вот два кавалачкі. Вот, роду, вот першага не будзем, з 10 раздзелу, дзе першая генеалогія, а давайце роду 36-28. Ну, вот. Там, где вот оно можа нам нейкі ключ даць. І Плач 4.21. Плач ці лямант. Первое, что там? Первое. Роду. Роду. Першая кніга. Сыновья Дишана, Уц и Паран. Мгм. Уц і Харан. І глядзіце, і Харан гэта зямля, якую вот у гісторыі Абрагама мы згадваем Харан. Ну, мы згадваем таксама і Харан, як зямлю, і Уц як землю. Давайце Плач яшчэ паглядзім, Плач Ярэмы. 4.21. Натянуты веревки их шатров, и умирают они, мудрости не знают. Мгм. Радуйся и веселись, веселись, дочь Едома, обитательница земли Уц. Вось. И до тебя дойдет чаша, напьешься. Тут вот вельмі добра тут гучыць геаграфічная прывязка, так? Яшчэ раз прачытайце. Радуйся и веселись. Радуйся и веселись, дочь Едома, Дачка Эдома, обитательница земли Уц. жыхарка зямлі Уц. Так, вот, па сутнасці. І яно звязвае Уц з Эдомам. Это мы, найчасцей мы гэта і маем на ўвазе, што гэта Эдом, гэта паўднёвы ўсход ад Палестыны. Прыкладна. І там, як мы потым мы бачым, што вот ён сярод сыноў усходу. Значыць, гэта вот ён дзесьці на ўсход ад таго месца, дзе чытач мусіць гэта чытаць, ці дзе слухач гэта слухаць. То есть ён кудысьці пайшоў на ўсход, так? Вот такім чынам. Значыць, што і вот нам вот, дадзена ягонае дзіўнае імя, вельмі дзіўнае імя Ёў. Адкуль ён родам? Мы адразу чакаем, што там зноў такі вот это некі вот, некі з, як, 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 як герой са старажытных легенд, вот такого плану, так? Вот так вот мы з ім знаёмімся. І далей даецца яму характарыстыка. Вельмі цікавая, так? Вот паглядзіце, таксама яшчэ ў першым жа ж вершы адразу які ён быў. Вот як мы вот у перакладах, што мы маем? Потому что там вот это можна вельмі па-рознаму перакласці. Непорочен, справедлив, богобоязнен. Непорочен, справедлив, богобоязнен, і далей там И што? удалился Там от зла. Там чатыры характарыстыкі, так? Угу. Отдаленный от зла. Вот, у нас это, давайце спрабуем адразу пісаць. Там. Это першае слова там, якое вот у вас непорочно. У кого есть іншыя варыянты? Што у Станкевіча, паглядзіце? Станкевіч перакладае. Беззаганны. Беззаганны. Вот у Сёмухі таксама беззаганны. Яшчэ ёсць варыянты. Беззаганны — это все ідзе за гэтай, за Септуагінтай. Не за гебрайскім тэкстам. Мгм. Ну, по-разному. Ну, по-ангельску там может быть и perfect, и там что заўгодна. Ну, в принципе, вот с таким, разумеется, як асноўнае значэнне, это не абавязкова, што, ну, так мы паглядзім, як оно ўжываецца слова. Але асноўнае значэнне вот менавіта, што ён, ну, вот зусім зусім дасканалы. Што вельмі кароценькае, простае слово. Ну. Але яно ужываецца всяго 11 разоў, тое слово там, з іх 6 у дачыненні да Ёва. То есть гэта вот такое одно з ключавых словаў гэтай кнігі. Вот это одна з асноўных характарыстыкаў гэтага чалавека ў кнізе Ёва. Па-за Ёвам ён ужываецца 5 разоў толькі на всю гебрайскую Біблію. І у патрыярхах гэта характарыстыка Якуба. Ну, ось, Паглядзіце, калі ласка, гэта вот 25-27 роды, конечно же, 25-27. Якуб, там па-іншаму яно, звычайна, перакладаецца, але там тое самае слова. Якая там характарыстыка Якуба? Дети выросли, и стал Исав человеком искусным в звероловстве, человеком полей, а Иаков человеком кротким, живущим в шатрах. Вот, бачыце, кротким. Вот тут вось. Там перакладзена як кроткі, рахманы, ціхі. І, звычайна, так яго і перакладаюць, но гэта тое самае слова. Значыць, это зноў-такі у дачыненні да Якуба можна перагледзець, як там лепш перакласці у Якубавай гісторыі, якім быў. Там чаму у Якуба вот, абіраецца гэты варыянт, таму што як бы робіцца процістаўленне Ісаву. Ісаў паляўнічы, энергічны, бурны, а Якуб сядзіць дома. Там, ежу гатуе, займаецца нейкімі прыгожымі справамі, і вот як бы такі вот у гэтым сэнсе ціхі, што ён не актыўны, не бурны, не чалавек дзеяння, а хутчэй там чалавек развагі. Але это будзе іншае значэнне. Вот, і от нам, калі з пункту гледжання Йова казаць пра Якуба, тады будзе Ісаў бегаў паляўнічым, а Якуб быў дасканалы. То есть, а можно так еще перетрактовать, что один из них, ну, паляўнічы, следовательно, он охотник, да, а второй уже ближе к земле был, то есть земледелец больше? Не-не. Нет? Ён не быў земляробам. Нет. Ён быў у намётах. Кто он? У намётах сядзеў, дома сядзеў. Ну там же ж было вот, ну, яшчэ раз прачытайце. А Якуб А Иаков человеком кротким, живущим в шатрах. Ну, якраз такі, як, ну, да, это адзінае, што можа быць, калі супраць паляўнічага, это можа быць той, хто гадуе жывёлу. Может быть, да. Вот гэта можа быць. Вот такая інтэрпрэтацыя, некая вельмі-вельмі далёкая, можа быць. Хаця яна не з тэкстам пра Якуба, она якраз Не туды, сказано туды, ничего. туды, яна не туды не прыкладаецца, але і тэарэтычна гэта можа быць, так. Вот. А, паглядзіце, калі ласка, вось, Псальм 37-37. Значит, у кого это все на российской основе, памятаем, что там минус 1, значит, будет 36-37. Таксама псальм яшчэ адзін 64-4. Таксама минус 1, так? 65, 63-4. Можна яшчэ і прыповесці паглядзець таксама. Сама паглядзім. Вот давайте такія все тры тэксты паглядзім, каб нам там бачыць. Потому что гэта у нас так оказывается основное, что мы ведаем про Йова. Псальмы. Наблюдай за непорочным и смотри на праведника, Вось. Ага. ибо будущность такого человека есть мир. Зразумела. Бачыце, вот знову та ідзе вот такой, як той самы, як беззаганны. І там вот, і вот тут вельмі добры прыклад гэты, таму што там у адной фразе тыя самыя два словы, якія тут у Йова. Вот это вот там і яцар, беззаганны, і ці дасканалы, ці ціхі і праведны. Але тут, вот, тут значэнне хутчэй ідзе менавіта як дасканалы. 64-4 глядзіце, альбо 63 у каго іншая раскладка. Которые изострили язык свой, как меч, напрягли лук свой, язвительное слово. Не. Чтобы встать, стрелять непорочно. Во, во, далей, вось, каб. Одни внезапно стреляют, его не боятся. Вот, якія страляюць, зноў-такі, вот, зноў-такі як беззаганны, так? І давайте гэты прыповесці. Адразу наступная кніга пасля псальмаў. 29.10. Кровожадные люди ненавидят непорочного, Мгм. а праведные заботятся о его жизни. Угу. І тут таксама праведныя разам з гэтымі Яцар разам з там зноў в адной кампаніі. Значит, глядзім, што відавочна, гэтыя дзве характарыстыкі, там і Яцар, ідуць просто амаль ідэаматычна. Яны, адна цягне за сабой другое. Вот. Значит, калі вот всё это тое самае слово, і ў дачыненні да Якуба, і ў дачыненні вось, тое, што мы бачым, характарыстыкі людзей, можа это быць ціхія, вот такія смірныя, як Якуб, можа, в принципе, ва ўсіх выпадках. Бо вот всё, што мы маем наконт гэтага слова, это толькі гэтыя ўжыткі. Всё астатняе гэта ў кнізе Ёва. І ў кнізе Ёва оно ідзе шэсць разоў. Весь час паўтараецца. Весь час Бог звяртае увагу на слугу свайго Ёва, які вот там є цар. Так што гэта, а і гэта ідзе адразу вот такая вот, як самая галоўная рэч. Яцар — больш зразумелае слово, таму што яцар вельмі шырока ўжываецца. Яно азначае вот справядлівы, так, праведны. Вот мы перакладаем як праведны, але яно вот, павінна зразумець, пра што гаворка, таму што гэта важна вельмі для гэтай гісторыі, гэта Яцар. Бо гэта чалавек, які всё робіць правільна паводле нормаў, паводле ўсіх стандартаў. То есть той, хто вот не выходзіць за нічога там, ніякіх эксцэсаў не вырабляе. Вот это не тое там некае ў яго не звышнатуральная якасць, а што вот як трэба, так всё ён і робіць. Всё вот па канонах. Вельмі, вельмі, всё, вельмі, вельмі правільны чалавек. І вот это там оно не зусім зразумела, но зноў такі это вельмі станоўчая характарыстыка. Далей, што мы маем, што ён Яцар праведны, так. Праведны — это ідэальна будзе слово, відаць, вот у дачыненні да Ёва правільны. Правільны, так, чалавек. І вот як мы пабачылі ў гэтых прыкладах, якія мы цяпер чыталі толькі што, яны вот это просто пара. Там і Яцар. Вот. Добры, дасканалы і правільны. То есть, калі вот это там, гэта хутчэй тычыцца вот, само, вот сам чалавек вот такі, вось, натура ў яго такая. Яцар тычыцца больш паводзінаў. Паводзінаў ці там ці ягоных там думак, ідэяў. То есть чалавек, які вот сапраўды робіць правільна. Значит, калі першая характарыстыка ўнутраная, другая больш вонкавая. І дзве яшчэ застаюцца. І вот перад тым, як гэтыя мы дзве паглядзім, тут вот цікава, што вот адкуль это беззаганна бярэцца, у Септуагінце не патрапіць, ці то у Септуагінты быў іншы гебрайскі заходнік, ці то Септуагінта не патрапіла перакласці вот два словы ў два словы, але ў выніку яно разгортваецца. І ў Септуагінты яно гучыць пашырана, што ён быў праўдзівы, беззаганны, справядлівы, і вот тады ўжо пабожны і пазбягаў зла. То есть яшчэ дадаецца. Ці то гэта там разгортваецца на праўдзівы і беззаганны. І вот гэта вот беззаганны, яно потым, бачыце, вот у пераклады ідзе. Толькі што па-грэцку это сапраўды беззаганны. Слова за адмоўнай прыстаўкай. Так? А у гебрайскай это слово без гэтага, без альбо не. Так? Вот, значит, ён хутчэй такі, вот, калі так вот ідэальна перакласці, відаць, дасканалы і правільны. Які-небудзь, калі на Якуба абапірацца, ну, як можаце сказаць тады, што спакойны, так? Ці ціхі, вот, і правільны. Так? Ось. А далей, вот, як бы, это, вся, это, весь гэты тэкст так будуецца. Вот, оно, вот, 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 паглядзіце, кожнае слово цягне за сабою вот, вобраз вялікі. Калі яны падабраныя вот такім чынам, яны будуць такім чынам. Тое самае потым будзе вот з усімі дзеяннямі, якія да Ёва дакладаюцца. Всё, што з Ёвам адбываецца. Всё, што адбываецца, всё адбываецца, всё описывается максімальна з такой, ты, сказать, вот, скупой мовай, скупымі сродкамі, але якіх дастаткова. То есть такі вот, ну, вельмі артыстычны мінімалізм, так бы мовіць. Так? Вот. Літаральна, калі слова сказана, то вы тады яго ўжо можаце сапраўды даслоўна сюды. Значит, вот ягоны унутрана ён вот такі вот дасканалы, вонкава ён вельмі правільны. Пры гэтым і далей разгортваецца ягоны адносіны з Богам. Ён баіцца Бога літаральна, так? Ён той, хто баяўся Бога. Што значыць баяўся Бога? Это выраз стандартны — баяцца Бога. Ён не азначае страху у сэнсе вось, баяцца, што штосьці з ім здарыцца, што яго там пакараюць, што это вот, як і ў нас у мове таксама, як і ў гебрайскай, аднолькава, мы не можам іншымі сродкамі выказаць, там в ангельскай мове ёсць там «о», так? Вот это такое ты з вусціш разам з захапленнем перад чымсьці вельмі вялікім, тое, што цябе пераўзыходзіць. А па-гебрайску это звычайна гаворыцца просто страх, хаця гэта і маецца на ўвазе. І тут як бы вот зноў такі вот чым што у чым заключаецца гэты страх Божы. Згадайце, як у прыповесцях пачынаюцца прыповесці, што аснова мудрасці — страх Божы. Гэта ўвогуле аснова ўсяго. А чаму гэта аснова ўсяго? Таму што страх Божы — гэта усведамленне сваіх адносінаў з Богам, што адносіны гэтыя ёсць, і ў гэтых адносінах вот, дзе ў каго якое месца. То есть месца Бога усялякім чынам пераўзыходзіць тваё. Гэта такая там пашана, гэта і такое вот трымценне і захапленне. Значит, вось у Ёва это ён. І тут зноў вот это вот одна першая пара, вот это добрый, дасканалы і правильный, і другая пара — ён боится Бога, это значит, что вот ён у гэтых адносінах з Богом унутраных, і далей зноў пазбягае зла. Вот оно такое вот, это, дзве пары, яны вельмі, вельмі дакладныя, яны як паралелізм ідуць. І ён пазбягае зла, што зноў-такі гаворыць пра тое, што ён свядома выбірае пэўны тып учынкаў. То есть он не просто вот такі вот добры, што ў яго натура такая, ён абсалютна свядомы таго, што ён робіць. Значит, вот і вот всё, вот, бачыце, зноў вот мінімальнымі сродкамі пра Ёва расказана максімальна. Што вот хацеў бы больш, так не больш, больш не трэба. А далей вы ўжо выдумляеце, як было з ім жыць, з такім чалавекам. Так. А далей разгортваецца, што і наступны другі верш. Дзеці. Потым будзе вельмі цікава. Будзе. Што вы наконт дзяцей ягоных думаеце? Разом это 10. 10. Гэта 10, 10 дзяцей, это дасканалая лічба. У яго вот поўня. Прычым паглядзіце, што вот в дванаццатку не ідзе. Вот в Якубавую гісторыю 12, то есть это 12 астранамічная лічба, так, якая звязаная, вот як у Якуба, якая звязаная там і з сузор'ямі, якая звязаная там вельмі шмат з чым. А тут вот гэтая вось круглая лічба десятка, і ў гэтай десятцы таксама всё дасканала. Ідэальная прапорцыя. Дзве ідэальныя лічбы в адной ідэальнай лічбе укладзеныя, таму што 10 гэта не дзве пяцёркі, як можна было б падумаць, а гэта сямёрка і тройка. Вот. І это сямёрка, дасканалая лічба, то яго такая колькасць сыноў. Сыноў трэба больш. Чаму сыноў трэба больш? Таму што сыны даюць, сыны працягваюць род, па-першае, а па-другое, вот у тых даўных плямёнаў гэта яшчэ і ваяры. То есть гэта надзейнасць, вот, забяспечанасць увогуле роду. Ну, значит, сем сыноў — это вельмі добра, але яшчэ і тры дачкі. І калі сітуацыя ва ўсімі, з усім ягоным майном памяняецца ў эпілогу, у канцы, у завяршальным, вот у гэтым, у развязцы ўсёй гісторыі, адзінае, што застанецца нязменным дакладна, гэта колькасць сыноў і дачок. Потому что эта лічба уже все, уже лепш просто быть не можа. Сем сыноў, тры дачкі. Это ідэал. Не трэба, каб было 14, там, калі падваяецца все астатняе, тут 14 сыноў, 6 дачок зусім не трэба. Трэба, каб было 7 сыноў, 3 дачкі. Это яго цяпер ідэальная лічба. Ну, гэта ж яшчэ і лічба Яхве, вось там у Ласка ёсць такі пасаж пра тэтраграматон, што гэтыя літары яны ў суме даюць 10. Ну, там па гэта. Десятка — это складаная лічба. Так? Это адна з гэтых з улюбёных біблійных лічбаў. Мы калісьці з вами казалі, што ў Бібліі мы сустракаем і егіпецкую дзесяцірычную сістэму, і месапатамскую шасцідзесяцірычную сексімальную, і вот гэту традыцыйную траічна-дзевяцірычную. Яны все ёсць, яны все маюць сваё месца ў пэўных сітуацыях. Вот тут у нас вот, гэтыя, вот, але тут гэтая дасканаласць разбітая вот акуратненько на дзве часткі, дакладна, у абсалютна дакладнай прапорцыі. Вот уже 6,4, там ці 5,5, ці 2,8, это уже зусім будзе або што. Так? А тут вот у нас ёсць сямёрка, ёсць тройка, значыць, што яшчэ вельмі важна наконт дзяцей? Дзеці — гэта заўсёды благаславенства. Дзеці ўспрымаюцца як самае важнае, вот як самае прыгожае, што можа быць. Мы гэта неаднаразова сустракаем от, у старажытных тэкстах, і ў псальмах, і ў прыповесцях. І калі гаворка ідзе пра праведнікаў, што там у яго там і дзеці, вот сыны вакол стола сядзяць, это вот все вот самае лепшае. То есть, што чалавеку трэба, гэта каб былі дзеці. Таму што калі ёсць дзеці, чалавек працягваецца да бясконцасці. У Калі мы многих з вами народов считается, что если нет детей, то человек проклят Богом, да? А, То есть и закрыт рот. Гэта не абавязкова. Так, там пра праклёны тут гаворка не ідзе. Тут хутчэй пра благаславенства. Хутчэй, калі дзеці ёсць, гэта благаславенне. Калі дзяцей няма, это не значыць праклён. То вот дакладна якраз гэтыя Ну, это я имею в виду народные вот, примеры, Ага. вот такие во многих народах. І вот у гісторыі Абрагама мы вельмі добра бачым вот эту сітуацыю бяздзетнасці. То есть, калі, чаму менавіта Абрагам вот робіцца абраным, вот чаму Абрагам пераварочвае ўсе ўяўленні пра нормы, чаму вот, як мы, там, дзе вот самая першая гісторыя патрыярху, самая першая прыватная гісторыя, у якой Бог пачынае актыўна дзейнічаць, і мы заўсёды ў тых гісторыях бачым, што Бог дзейнічае не так, як мы чакаем. Што, вот, те, што Бог мяняе вот гэты все фокусы сацыяльныя. Вот як, напрыклад, ясна, што старэйшы сын гэта галоўны з усіх дзяцей. І ў Бібліі у нас раз за разам малодшыя сыны робяцца абранымі. Раз за разам. І от у гісторыі Абрагама яна ў гэтым самая яркая, якая Абрагам, у яго бяздзетная жонка. Сара бяздзетная. І ён за сабой водзіць Лота, які там гаворыцца, што ён як бы ягоны племяннік, ну, там можа нават ягоны брат, там не зусім зразумела, каб хоць хто-небудзь пры ім быў. Вот ён з ім это падарожнічае. А Абрагам, вот як калі Абрагам абіраецца, вот гэты момант абрання Абрагаму, ён застаецца адзін, у яго няма, у яго не можа быць дзяцей, і ён пакідае сваю сям'ю і пакідае сваю радзіму. Вот калі вот ён, вот, Бог да яго звяртаецца, вот ён выпраўляецца вот у сваё падарожжа, дзе потым знойдзе всё, дзе просто ператворыцца ў штосьці зусім іншае, вот, зусім ператворыцца ў тое, вот, у свой абсалютны вот это чалавечы максімум, якім ён можа стаць. То, гэта чалавек, у якога это, вот, Абрагам — это пункт незвароту такі. Так? Вот калі, уже, калі у яго няма нічога, і самае горшае, што ён, у яго няма дому, у яго няма сям'і, у яго не можа быць дзяцей. І от з гэтага моманту Бог яму дае абяцанне, што нашчадкі ягоныя будуць гэтак шматлікімі, як зоры ў небе і як пясок. То есть вот это вот весь космос будзе узноўлены вот этому, з этой Абрагамавай нішчымнасці. І, вот, і вот, трагічная сітуацыя Абрагама, она сацыяльная. Бог эту трагічную сітуацыю можа мець. Ну, гісторыя Абрагама. І тут вот гэтая сацыяльная гісторыя, она тут, а тут все ў парадку. То есть у Йова все ідэальна. У яго якраз дасканалая колькасць дзяцей, дасканалая колькасць сыноў, дасканалая колькасць дачок. Значит, што ў яго, вот на дадзены момант, што сам ён ідэальны чалавек, это вы уже пабачылі, ён гэтым нагадвае Ноя. Ной быў ідэальны чалавек, самы лепшы чалавек. А тут, дарэчы, і жывёлу таксама ўсё па 10 складаецца. Так. Ну, зараз вот пачытайце нам пра жывёлу. І таксама это вот працягваецца Ноевая паралель. Ной быў праведны чалавек, Ной быў адзін, які быў вот абраны вот, самы лепшы з усяго чалавецтва. Вот мы зараз бачым, як Йоў прайграе вот гэтую гісторыю таго, хто самы лепшы ва ўсім чалавецтве. Самы-самы лепшы. Спачатку тут сам ідэальны, потым мы бачым, што як у яго ўсё добра вот з працягам роду з дзецьмі, то прачытайце тады зноў пра гэтую жывёлу. Ой, у меня тут на ангельскім трошкі. А, ну прачытайце. Глядзі, пераклад вольны. Яго маёмасць складала 7 тысяч авечкаў, 3 тысячы вярблюдаў, 5 тысяч быкоў. 500 пар. 500 А, пар да, валоў. ужо сотні. 500 пар валоў і І 500 500 асліц. асліц. І много людзей у яго. Так, много-много людзей, много, много слуг. А, вот до гэтага моманту, вот пакуль што давайте спынімся, паглядзіце таксама, што вот вы уявіце сабе гэтыя лічбы. Што ў яго было? Вот зноў-такі, калі вот у яго ідзе паралель з Абрагамам, у яго распораз это паўстае, у Абрагама таксама, Абрагам быў вельмі багаты. Абрагама называецца, колькі ў яго было, да, в маёмасці. Маёмасць Йова пераўзыходзіць Абрагамавую значна вельмі. Глядзіце, што ў яго 7 тысяч вот этих вот цон дробнага быдла, так? Авечак, 3 тысячи верблюдаў, 500 пар валоў і 500 асліц. Это 500 пар валоў, уявіце сабе, што на кожную пару валоў звычайна два чалавекі, дзве працуюць. Это колькі ў яго павінна быць на яго працаваць людзей. То есть мінімум, это мінімум вот, два чалавекі на кожную пару. І пры гэтым яшчэ хтось што? Што? 500 пар людей. Вот. То есть у яго это, з ягонай жывёлы это мінімум 2000 чалавек на яго працуе. Вот, ну так, вот, гэты тэкст. Это вельмі сур'ёзнае багацце. Вельмі сур'ёзнае багацце. Такое просто гэтых каралеўскіх маштабаў. Толькі што так, як это вот было даўным-даўно, там яшчэ это вот дакаралеўскія часы, але вот потым наступная фраза, вот як падсумоўваецца гэта ўсё. Вот апошняя фраза гэтага верша прачытайце. И был человек этот знаменитее всех сынов Во. Востока. Во. Вот яна тады, і это сапраўды падсумаванне всяго, што было сказано. Таму што з такой, вот з такімі асабістымі якасцямі, а галоўнае, з такой маёмасцю, ён мусіць быць самым знакамітым, безумоўна, так? Таму што гэта незвычайнае багацце, это супербагацце, это звышбагацце. І вот мы такого вот, ну вот, менавіта такого супермена мы тут і бачым. То есть сам просто ідэал і дасканаласць, все ў яго цудоўна, і багацце ягонае пераўзыходзіць усе разумныя межы. І пры гэтым вот і далей, да, далей ідзе гаворка, як ён з гэтым усім сваім абыходзіцца. То есть, што, да, вот тут уже сказано, што уже далей дасканалым быць нельга, оказывается, можна. Так? Давайте далей, вот это наступная ягоная дасканаласць. Гаворка, аповед ідзе пра дзяцей. Сыновья его сходились, делая пиры, каждый в своем доме в свой день. И посылали и приглашали трех сестер своих есть и пить с ними. Когда круг пиршественных дней совершался, Иов посылал за ними и освящал их, и, вставая рано утром, возносил всесожжения по числу всех их. Мгм. Ну и уже дочитайте до конца. И одного тельца за грех о душах их. Ибо говорил Иов: может быть, сыновья мои согрешили и похулили Бога в сердце своем. Так делал Иов во все такие Да, ну там про одного тельца это уже адкульсьці оно взялося незразумела. Ну да. Потому что его няма ў тэксце, это уже такая фантазия. Что тут цікавае вот этой истории про детей? Вот мы только что пачулі про эту досконалость Йовову. А далей з дзецьмі штосьці зусім іншае ў яго. Бачыце, штосьці некая зусім іншая гісторыя, зусім не Ёва, не працяг гэтай гісторыі. От калі пра дзяцей Ну, ідзе. да, что Дзеці штосьці рэгулярна святкуюць у адсутнасці Ёва. Значит, калі Ёў такі вот пабожны, калі Ёў так баіцца Бога, Ёў так все правільна, правільна робіць, дзеці, магчыма, жывуць у нейкіх іншых культах, не ў Ёвавых. І што Ёў робіць? Ёў жа ж гаворыць, калі яны штосьці вось это, невольно похулили Богу. Так, калі яны не тое да Бога, так? Да, штосьці думалі хаця б, значыць, ён гэта дапушчае. Значыць, дзеці, магчыма, што ягоныя дзеці, это магчыма, это зноў-такі толькі папулярная, вельмі папулярная, але гіпотэза, яна это не абавязкова так, але дзеці, магчыма, не падзяляюць Ёвавую пабожнасць, Ёвавую рэлігію, дзяцей іншыя рэлігіі. А дзеці жывуць вот все разам сваім жыццём, Ёў жыве сваім жыццём, і Ёў пасылае дзяцей. То есть дзеці прыходзяць да яго, атрымліваюць ад яго благословение. То есть гармонія, мір некая паміж імі ўсё роўна ёсць, але тым не менш лад жыцця ў іх розны. Так? Вот это то, што зразумела, што ён розны, гэта важна. Бо з гэтага потым зноў-такі вот у гіпотэзах там павынікала, што дзеці атрымалі па заслугах. Так, што вот дзеці не былі такія, як Ёў, і калі вот з дзецьмі адбылося тое, што з імі адбылося, ну вот, вуаля. Так? Такая вот ёсць нават это, такі пашыраныя былі тлумачэнні. Не абавязкова гэта прачытваць так, але мы бачым, што дзеці ўсё роўна жывуць іншым жыццём ад Ёва. Які тут вот і будзе вельмі важны момант, тут паглядзіце, што Ёў па іх пасылае. Таму што вот тут вот, так мы з вами паглядзелі, вот тут далей будуць гісторыі гэтыя. Ёў, Ягве, Ёў, Ягве. То есть яны ідуць у любым выпадку, гэта як люстраныя гісторыі. І вот тут таксама будзе, як і адносіны Йова з тымі, хто пры ім, з ягонымі дзецьмі ў дадзеным выпадку. А потым будзе гісторыя Бога з сынамі Божымі. Вот тое, пра што мы казалі мінулыя два разы. Так? То есть там ёсць цэнтральны, вялікі звышгерой, і вакол яго ягоныя, все, хто ў яго пад началам. І от і у боскай сферы ёсць цэнтральны звышгерой, вакол якога тыя, хто яго пад началам. І розніца паміж імі таксама будзе вось у гэтых словах. То есть гэта зноў будзе вот так вот одно супраць другого прайгравацца. Значит, такім чынам, вот глядзіце, наступная гісторыя. Вот тут вот. Наступная так, 6.12. Ну, давайте их теперь хуценька прочитаем. И был день, когда пришли сыны Божии предстать пред Господом. Между ними пришел и сатана. И сказал Господь сатане: «Откуда ты пришел?» И отвечал сатана Господу и сказал: «Я ходил по земле и обошел ее». И сказал Господь сатане: «Обратил ли ты внимание твое на раба моего Иова? Ибо нет такого, как он на земле, человек непорочный, справедливый, богобоязненный и удаляющийся от зла». И отвечал сатана Господу и сказал: «Разве даром богобоязнен Иов? Не ты ли градом оградил его, и дом его, и все, что у него? Дело рук его ты благословил, и стада его распространяются по земле. Но простри руку твою и коснись всего, что у него, благословит ли он тебя?» И сказал Господь сатане: «Вот, все, что у него, в руке твоей, только на него не простирай руки твои». И отошел сатана Мгм. от лица Мгм. Господня. Вот, мы не будем вяртацца до того, про што мы казалі мінулы раз, про эту ситуацию Рады Божай, так? Рады богоў. І пра шатана мы ўжо вельмі все з вами разабралі, на мою думку, вельмі добра. І мы можам цяпер просто вот саму гэтую сітуацыю глядзець. Вот калі у нас у пятым вершы, тут вот у канцы Ёва, ён пасылае сваіх дзяцей, у шостым вершы дзень, калі прыходзяць, да, Ягве, сыны Божыя. Значит, вот тут вот это, як бы, вот такі гэты, розніца ва ўладзе аднаго і другога. Значит, адчуваеце гэтую? Значит, да, у сітуацыі Ягве ёсць нейкі вызначаны дзень, калі яны все самі да яго з'яўляюцца. З'яўляюцца все гэтыя сыны Божыя, якім мы прысвяцілі вельмі многа часу. І мы застаемся вот фокусам на у фокусе Ёвава. Значит, ёсць сярод гэтых сыноў Божых той, хто ходзіць па зямлі, вот гэты, як мы яго назвалі, апанент, ці як это лепшае слово, супраціўнік, пракурор, абвінаваўца, так? Гэты вось абвінаваўца. І вельмі паказальны дыялог, таму што ў гэтым дыялогу па сутнасці дзве інтэрпрэтацыі Ёва і дзве інтэрпрэтацыі Ёвавых матывацый. У Бога інтэрпрэтацыя якая? Такая вельмі аптымістычная, які вот ён зноў пераказвае, які Ёў цудоўны, як і, а фокус на чым? На кім фокус вот этой цудоўнасці Ёва? Дзеля чаго Ёў цудоўны паводле Бога? Хто ў фокусе гэтай? Слуга. Слуга мой, так? І вот там, глядзіце, бо і Бога, богабаязны, так? Вот няма такога, як ён на зямлі. І вот далей весь час это будзе, весь час вот это акцент ідзе на тым, што вот паглядзі, як ён, вот які ён добры, вот які вот ён всё ж таки ён мой слуга. І у цэнтры вот, ну, Бог просто вот аж вот адчуваецца такі вот гонар, так? За тое, што вот які ён добры. Значит, калі адчуваецца гонар, у цэнтры зноў такі вось, вот, я. Ёў вот такі вось пры ўсім добры. Значит, вельмі аптымістычны погляд на тое, што Ёў такі цудоўны і слаўны, і так шчыра ён мяне любіць. На што вот гэты абвінаваўца, шатан, выказвае абсалютна іншы погляд. Яго такі, скажем, такі цынічны хутчэй погляд. Скептичный. Скептик. Сомневается. Ну, у лепшым выпадку скептычны. Хутчэй ён такі менавіта цынічны. Што не так гэта проста, што, конечно, калі ты яму ўсё даеш, то гэта ў інтарэсах Ёва быць такім, які ён ёсць. Ведь гэта не таму, што Ёў цябе любіць, ці Ёў такі добры па сваёй натуры. Ты з ім так абыходзішся. Ён ведае сваю выгоду, ён ведае, чыя рука яго корміць, і ён да гэтай рукі всё і робіць. Всё вельмі проста. У Ёва ёсць вельмі выразная матывацыя, вельмі выразная карысць у тым, каб быць такім цудоўным і такім беззаганным. Не? Вот, глядзіце, там і тады акцэнт ідзе на, вот, калі вот у боскай аптымістычнай версіі Ёў вот шчыра такі верны Богу, у шатанавай версіі Ёў думае пра сябе. Давайте, цікава. Так. І Бог тут у яго інструментальны. Давайте, прабачце, одну секундочку, вельмі важна нам это зрабіць. Мгм. Всё. Значит, всё до горы ногами перевернуто. То есть у цэнтры Ёвага свету Ёў, і Бог у яго інструмент для таго, каб мець сваё добрае жыццё. І вось у дзевятым вершы, Глядзіце, там абсолютно ключавое слово вот это вот у канцы, самая ключавая фраза. Вот. Разве даром богобоязненный Хахинам, был? Так. Вот это хахинам слово, это оно будет, ну, можно надо просто его хинам написать. Оно еще, и оно, это присловие, да? Так. Можно вот так написать. Хинам. Или просто транслитеровать сам просто чынам. Гэта прыслоўе, якое, вот, якое азначае задарма. Вот можна яго там перакласці просто так, но это вот даром, за нішто, бясплатна, так бы мовіць. Да? Оно, ну, что корань тут ханан. Получается, да, тут два раза Н. Вот. Ханан. Само дзеяслово ханан, он азначае альбо быць міласэрным, або рабіць добро, рабіць ласку. Такія два значэнні, два варыянты. Вот. А гэта варыянт, адпаведна, вот, за так, па дабрыні сваёй. Гэта вот абсолютно важное слово. Это тое слово, у якое яно вот, здараецца ў тых вот такіх яркіх вельмі біблійных тэкстах, калі вот, вот задаецца гэтае пытанне, якое мае ў сабе адказ. І якое адказ таго, хто задае пытанне, не такі, як будзе адказ гісторыі. Так? Значит, от калі шатан задае гэтае пытанне, ці задарма Ёў такі добры? У яго адказ ужо там ёсць, то есть не задарма. От у Бога адказу няма. Бог прымае выклік. Адказ будзе потым у гісторыі. І потым гэтае слово паўторыцца вельмі хутка яшчэ раз вот у такім вось, хоць сітуацыя такого чорнага гумару. У дачыненні да таго, хто задаваў гэтае пытанне першы раз. Ось. І это, от, скажем, вот у гісторыі Каіна, там падобная сітуацыя, калі Каін, калі, бо пасля забойства Каінам ягонага брата, Бог пытаецца у Каіна: «Дзе твой брат?» І Каін кажа: «Я не ведаю, ці ж я наглядчык брату свайму?» І от у гэтым пытанні, ці ж я наглядчык брату свайму, закладзены адказ: я не наглядчык. І гісторыя пра тое, што ён наглядчык, што ён не можа ім не быць, што калі ў цябе ёсць брат, ты яго наглядчык. Потому что нават пасля забойства брата, то есть, імя ў брата прападае, ён уже там Хабелам перастае звацца, але кроў брата все роўна будзе крычаць зямлі. І вот тут это вот падобная сітуацыя, падобны літаратурны прыём. Вот эта гісторыя адказвае на гэтае пытанне не так, як той, хто яго задае. Мы такіх сітуацый вельмі много бачым потым у розных іншых тэкстах. Вот, і гэта вот пакуль што такі фокус. Значит, і тут па сутнасці ў гэтым пытанні наогул вот, можа, пытанне всёй гэтай кнігі Ёва. Скажем, ці чалавек можа быць альтруістам і ці чалавек мусіць быць альтруістам. Вот просто вот это вот пытанне, ці ж задарма чалавек добры. Это вот дзесьці адна з базаў для развагі ўсёй кнігі. Это вот тое пытанне, над якім разважае гэты тэкст, і пытанне, на якое, ну, по-свойму розныя персонажы даюць адказы, але яно застаецца ў фокусе. Вот яго вот яно задаецца тут, і яно будзе далей. Вот, і яно дзесьці, конечно, адказ таксама будзе весь час, канчатковы адказ неадназначны. Ну, то есть, тут ці можа і ці мусіць чалавек просто так, вот, просто вот за, это, за здорово живешь, быць добрым. Вот. Ну і ўсё, і завяршаецца гэты боскі эпізод тым, што Ягве прымае гэты выклік. То есть шатан яму яго кідае, Ягве яго прымае, усё цудоўна, давай, давай праверым. Так? То есть, як бы ён адразу не выносіць ніякіх прысудаў, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. І, значит, такім чынам вот мы паглядзім, дзе гэта, дзе цэнтр увагі Ёва, на сабе ці па-за сабою. Пад Ёвам можа тут зноў такі вот усё гэтае пытанне, оно стаіць, оно экстраполюецца на чалавека як такога. Дзе цэнтр цяжару у чалавечай свядомасці? Сам чалавек ці штосьці па-за чалавека? Для Бога это важна. Ёў робіць дзеля Ёва, ці Ёў робіць дзеля Бога. Вот это вот пытанне Бога. Вот. І у Бога таксама вот ёсць зацікаўленне, давайте-ка мы праверым, што з гэтага будзе. І гісторыя пайшла далей. Наступны верш. Так. Што з гэтага ўсяго атрымалася? Давайте прачытаем 13.22. И был день, когда сыновья его и дочери его ели и пили вино. Ели и вино пили в доме первородного брата своего. И вот приходит вестник к Иову и говорит: волы орали и ослицы наелись подле них, как напали савиняне и взяли их, а отроков поразили острием меча. И спасся только я один, чтобы возвестить тебе. Еще он говорил, как приходит другой и сказывает: огонь Божий упал с неба и опалил овец и отроков и пожрал их. И спасся только я один, чтобы возвестить тебе. Еще он говорил, как приходит другой и сказывает: халдеи расположились тремя отрядами и бросились на верблюдов и взяли их, а отроков поразили острием меча, и спасся только я один, чтобы возвестить тебе. Еще этот говорил, приходит другой и сказывает: сыновья твои и дочери твои ели и вино пили в доме первородного брата своего. И вот большой ветер пришел от пустыни и охватил четыре угла дома, и дом упал на отроков, и они умерли, и спасся только я один, чтобы возвестить тебе. Ну, вот, добра, можам тут пакуль зрабіць перапынак, але там яшчэ тры вершы, таму што эпізод яшчэ не скончыўся. Тогда Иов встал и разодрал верхнюю одежду свою, остриг голову свою и пал на землю, и поклонился, и сказал: Наг я вышел из чрева матери моей, наг и возвращусь. Господь дал, Господь и взял. Да будет имя Господне благословенно. Во всем этом не согрешил Иов и не произнес ничего неразумного о Боге. Угу. Ну, глядзім, як адразу это все структуравана прыгожа. Вот як пачынаецца гісторыя пра Ягве і пачынаецца, уласна кажучы, гісторыя пра Ёва аднолькава, так? Дзень. Значит, вот быў дзень. І зноў пачынаецца гэтымі дзецьмі. Вот все это дети. Значит, вот зноў вот это люстэрка, дзве вялікія бездані, так? Адна і другая, якія глядзяцца адна в адну. Это вот чалавечы свет, боскі свет. Там быў дзень, калі да Бога папрыходзілі сыны Божыя. Вот дзень, калі дзеці Ёва чымсьці займаюцца. Толькі што яны не прыйшлі да Ёва, а яны якраз пайшлі есці і піць, што звычайна, вот як уже неаднаразова мы з вами казалі, вот у блізкаўсходнім кантэксце асноўная праца багоў. Чым багі займаюцца, калі ўсё ў парадку? Яны балююць. Яны п'юць і ядуць. Якраз вот на гэтых боскіх радах яны таксама займаюцца яшчэ і тым, што яны балююць. Там, дзе прымаюцца самыя важныя рашэнні, але абавязкова там яшчэ будзе баляванне. Вот это дзеці Ёва, яны як гэтыя дзесьці вот в ролі сыноў Божых. Яны таксама шчаслівыя, у іх всё ў парадку, у іх такі тата, всё вельмі добра. І далей паглядзіце, як гэты у чатыры кароткія стадыі. Тык, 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 тык. Вот всё, што ў Ёва было вот з гэтага з праяваў ягонага супер звышчалавецтва, суперменства гэтага ягонага, в адзін момант, у адзін дзень всё зруйнавана. Паглядзіце, якія інструменты зруйнавання. Вот, усё, што было пазначана на пачатку, што ў Ёва было, да? Нічога не забыта. Усё, што ў яго было, усё акуратненька пералічаецца. А вот якім чынам яно ўсё знішчаецца? Паглядзіце. То есть отвоевано. Стихиями. Стыхіямі, так. Да, отвоевано, украдено. Халдеям. А ворагі, так, напады, катастрофы, вот усё, што хочаце. Так? У ход пайшло ўсё, што можна згадаць. І ворагі прыйшлі. А, мы, так, А вось огонь Божий, это что? Маланка. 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 Так. Зноў нейкая прыродная катастрофа. Скорее всего, Маланка. Ну, хочаце, метэарыт упаў. О, метеорит хуже. Усё, што хочаце. Вот штосьці вот упала. Было і няма. Адзін я ўратаваўся. Мы мінулы раз, вось у мінулым годзе, на мінулым курсе, мы з вамі чыталі пра Палікратавы пярсцёнак, Шылераву баладу. Памятае хто? Вот дзе адбываецца гэтая ж самая гісторыя. Дзе таксама, толькі там роўна наадварот, так? Але па гэтай же самай мадэлі. Значыць, вот штосьці вось, калі там, дзе чакаеш небяспекі, там, дзе трывожна, вот якраз усё, вот, усё здарылася цудоўна, усё, ты паўсюль перамог, валадар, усё было проста выдатна, і я вот прыбег табе паведаміць. І вот адно за адным. Вот тут вот гэта вот для гэтай гісторыі таксама мадэль была гэтая гісторыя Ёва. Дзе вось адно за адным, прытым вельмі хутка, без перапынку. Пакуль той яшчэ гаварыў, прыбягае наступны ганец. І расказвае пра наступную катастрофу, і знову і пабудова гісторыі тая самая. Здарылася катастрофа, я адзін уратаваўся. Усё было знішчана, усё страшна, усё Вставляют одного, чтобы... усё жудасна, але менавіта дзеля таго, каб табе паведаміць. І Ёў застаецца от без нічога. Усё, што вот мы там пабачылі, як это ўсё прыгожа ў яго у жыцці складаецца, от як проста вось от, ідэал з усіх ідэалаў, ягонае жыццё, от этот ідэал абрынваецца. І як яно ідзе таксама дзесьці вакол Ёва канцэнтрычнымі коламі. Значыць, спачатку знішчаюцца тыя, што от іншыя людзі вакол яго, знішчаецца ўсё ягонае майно, но ўсё вот падбіраецца трошачку бліжэй да яго, да самога. О. Як Ёў рэагуе? Берет на себе. У яго зноў вот это два моманты рэакцыі. Спачатку ён аддае даніну традыцыі, у яго жалоба. То есть, ну, вот гэта ідзе, вот, ну, зразумела, што там, это, ну, это можа быць ягонае гора, ягонае, ён выказвае сваю бяду, але гэта ён робіць, вот, рве на сабе вопратку, так, як у традыцыі положено. Ён паводзіць сябе так, як зноў правільна сябе паводзіць, а далей ён гэта ўсё фармулюе для сябе, што адбылося насамрэч. Ён ацэньвае гэтую сітуацыю. То есть спачатку вот эта спантанная рэакцыя дзеяння на катастрофу, а потым ацэнка гэтай катастрофы. І такой вельмі прыгожаю рытмізаванаю прозаю ён гаворыць афарыстычныя рэчы. Голы я выйшаў з улоння маці, голы вярнуўся. І вот далей паглядзіце, вот это 21 верш, паглядзіце, ён тройчы в одной фразе называе Божае імя. Ягве даў, Ягве узяў, і літургічная формула: «Хай будзе імя Ягве благаславёнае». Скарочаная формула. Ён тройчы, як, ён нідзе ніколі, да, там не апеляваў да гэтага імені. Так? І тут вот ён просто адразу ўсё, фокус, вот калі пытанне вот за гэтага, за пытанне было, На кім, дзе фокус Йовага, у Йовага, в Йовым жыцці? Йоў вельмі выразна паказвае фокус. Вельмі дакладна, ён канцэнтруе всё, што всё, што адбылося, всё гэта Ягве. Всё Бог. А, паглядзіце, калі ласка, от Псальм 113.2. Альбо 112.2, кароценькі, кароценькі, прыгожы псальм. Там, дзе вот это, в принципе, можно нават і маленькі, можна весь прачытаць, таму што вот гэта адкуль Йоў, вот зразумела, што гэта зноў стандартная формула. Йоў яе дае у сваім выглядзе. Начальнику хора Псалом Давида. Это Ну, які вы нумар глядзіце? У вас будзе 12, 112. Аллилуйя, хвалите рабы Господни, хвалите имя Господне, да будет имя Господне благословенно отныне и вовек. От восхода солнца до запада, да будет прославляемо имя Господне. Высок над всеми народами Господь, над небесами слава Его. Кто, как Господь, Бог наш, который, обитая на высоте, преклоняется, чтобы призирать на небо и на землю, из праха поднимает бедного, из брения возвышает нищего, чтобы посадить его с князьями народа его, неплодную вселяет в дом матерью, радующуюся о детях. Аллилуйя. Вот тут маленькі гэты псальм, вот бачыце, там вот канцэнтрацыя ідзе менавіта вот это «Ехі шэм Адонай Мебарах». Хай будзе імя Ягве благословённое. Толькі ў гэтым псальме благословённое цяпер і да веку. Так? Гэта па сутнасці формула, яна ўжываецца у літургічным кантэксце. І Йоў яе прамаўляе вот без часавых арыенціраў, без цяпер да веку, просто гаворыць «Ехі, Ехі шэм Адонай Мебарах». То есть хай будзе імя Ягве благословённым. Сказаўшы, што Ягве даў, Ягве взяў. Што бы Ягве не рабіў, Йоў робіць вельмі выразна свой акцэнт. Ён фармулюе сваё разуменне жыцця. Значит, што ў гэтым разуменні асноўнае? Ягве не падсправаздачны нам, мне. Ён дае, ён бярэ. Ніякія ягоныя матывацыі нас не тычацца, хай ягонае імя будзе благословённа. Што б ён не рабіў. То есть ён адказвае выразна, ясна адказвае шатану. Шатан задаў гэтае пытанне, Йоў на яго адказаў. Шатан же ж не здаецца. Што ж, ну, адказаў, адказаў, маладзец. І далей мы прыходзім у наступны цыкл. То есть цыкл завершыўся. Так? Вот тут всё было, прычым ідэальная паралель. Всё, што адбылося тут, адбылося тут. Паралельна, так? Люстэркава. І мы прыходзім зноў туды, куды мы прыходзім. Так? Зноў вяртаемся ў неба. Значит, это у нас уже будзе другі раздзел. Ад першага да пачатку сёмага верша мы напишем сёмы А, потому что там потым уже сёмым Б перайшоў. Давайте хуценька прочитаем. Был день, когда пришли сыны Божии предстать перед Господа. Между ними пришел и сатана предстать перед Господа. И сказал Господь сатане: откуда ты пришел? И отвечал сатана Господу и сказал: я ходил по земле и обошел ее. И сказал Господь сатане: обратил ли ты внимание твое на раба моего Иова? Ибо нет такого, как он на земле, человек непорочный, справедливый, богобоязненный и удаляющийся от зла. И доселе тверд в своей непорочности, а ты возбуждал меня против него, чтобы погубить его безвинно. И отвечал сатана Неудалый Господу. переклад тут. Ага, ну читайте далее. И отвечал сатана Господу и сказал: кожу за кожу, за жизнь свою отдаст человек все, что есть у него. Но простри руку твою и коснись кости его и плоти его. Благословит ли он тебя? И сказал Господь сатане: вот, он в руке твоей, только душу его сбереги. И отошел сатана от лица Господня и поразил Иова Все, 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 проказой. и отошел. Вот, потому что мы 7а читаем, так? То есть только вот эту небесную историю. Паўтараецца дакладна, што было, амаль літаральна. Другі цыкль паўтарае першы цыкль. Толькі паглядзіце, вот гэтае «хінам» гучыць тут зноў. Вот там это шатан казаў: ці ж за так, ці ж просто так добранькі вінчык, а тут і з дакорам, так, гаворыць яму Бог. Вот, паглядзі, і зноў паўтарае, які ён дасканалы, а ты мне вот, супер, ты мяне супраць яго настройваў хінам. То есть ён вот гэтую вот марна вяртае шатану. Значит, ён зрабіў уже сваю выснову, ён пабачыў, што Ёў ва ўсім вытрываў, Ёў супер, Ёў герой, Ёў маладзец, а ты абсалютна дарма. Вот он перакулівае. Ну, а тут вот шатан цвёрды арэшак, так? Ён гаворыць, што у чым цяпер выклік? Вот калі там быў выклік, што ты яму плоціш за тое, каб ён быў добрым. Тут іншы выклік. Добра, значыць, ён это і без тваёй платы, ён будзе добры. Але вот гэта звужаецца кола. Дзеці, род, сям'я, это все, конечно, вельмі добра, это супер. Але гэта не сам чалавек. Тело. Это Это сам вот это не толькі тело. Паглядзіце, тут параўнанне з тым, што было. Тут яшчэ вот, ну, скажем так, сацыяльныя адносіны, салідарнасць, так? Пад сумнеў ставіцца. Сям'я, вот, зруйнавалі сям'ю, здаецца, што можа быць горш. А ничего страшного. Сям'я — это ж не я. Это не сам чалавек. Вот гэта вот, наколькі чалавек прывязаны, наколькі яму важна тое, што па-за ім. Не. Все, што па-за ім, все, што вот ягонае майно, ягоная сям'я, весь ягоны род, все ягоныя дзеці, все ягоныя адносіны. Это яшчэ нічога. Але, бачыце, вот это свая скура чалавеку дарагая. І вот тут вот ён ставіць такое пытанне: ці будзе ён табе дзякаваць, калі няма за што дзякаваць? То есть это не просто, что ты там некие это, поотбирали у яго все и поотбирали, ничего страшного. Это яшчэ не беда для чалавека. А вот калі ў яго самога отобраць, отобраць ягоны гонар, ягоны статус і ягонае цело фактычна, то есть ягонае жыццё яго, пакі захаваўшы яму існаванне, отобраць у яго все, што звязана з якасцю жыцця. Вот ці будзе ён тады цябе славіць, ці будзе ён тады баяцца Бога, калі абсалютна няма за што от, удзячнасць выказваць. Вот тое, што Ёў так прыгожа выказаў: Бог даў, Бог взяў, хай будзе імя Божае благословённое. Ці будзе ён благословляць цябе, калі вельмі выразна не будзе за што? Вот тут вот, і што робіць? Што робіць Бог? Ён зноў прымае выклік. То зноў вялікія гэтыя вялікія сусветныя героі гуляюцца чалавекам. Ну, паглядзім, дзе, на чым фокус Ёва. Так. Вот такая, можа, скажем так, вот з самых вострых, самых жудасных, самых вусцішных дыялогаў, вот гэты дыялог паміж Богам і шатанам. І далей Йовая працягваецца гісторыя, зноў адлюстраванка, это уже, ой, будзе ўжо 7б, так? Вот, ад 7б працяг да 10. Што адбываецца з Йовам далей, давайте чытаць. И отошел сатана от лица Господня, и поразил Иова проказою лютою от подошвы ноги его по самой теме его. И взял он себе черепицу, чтобы оскоблить себя ею, и сел в пепел. И сказала ему жена его: «Ты все еще тверд и в непорочности твоей, похули Бога и умри». Но он сказал ей: «Ты говоришь, как одна из безумных. Неужели доброе мы будем принимать от Бога, а злого не будем принимать?» Во всем этом не согрешил Иов устами своими. Угу. Што за хвароба, незразумела, правда? То есть, Проказа. А яна не называецца, гэтая хвароба, мы не ведаем, што за хвароба, але вот што ясна, што яна прычыняе боль, адбірае сон, робіць абсалютна брыдкі выгляд, а самае горшае, што яна не дае магчымасці Ёву заставацца у соцыуме. Чаму ён, вот восьмы верш, Ёў сярод попелу, так? Вось, восьмы верш, ён сярод попелу. Што это за сярод попелу, што это за месца? Это некая это сметня за паселішчам, за горадам. Там, дзе паляць. Всё, смецце. Гэта адразу, вот, сапраўды, калі там просто трагедыя, што вот ён всё меў, нічога не мае, это тое, што меў ён звыш самога сябе. А тут зруйнавана ягонае жыццё. Таму што месца ягонае цяпер не ў соцыуме, а на сметніку. Там яму цяпер месца. Отверженный. Ён цяпер адрынуты. І вот з гэтых вот з супермена, які самы славуты на всю краіну, які самы-самы багаты, самы значны, самы важны, самы правільны, самы лепшы, вот ён пазбаўлены гэтага. Не проста пазбаўлены вот сваёй самасці, ён пазбаўлены любога сацыяльнага статусу. Ён па-за грамадствам, ён выгнанец. Ён цяпер ніхто і нішто. Ён той, каго будуць шарахацца людзі. Ну, то есть такая радыкальная рэч. І вот дзевяты верш, глядзіце, што адбываецца ў дзевятым вершы. То есть гэта, чаго шатан чакаў ад Ёва, спраўджвае жонка Ёва, у пэўным сэнсе. Чаму яна гэта робіць? Таму што гэта тая рэакцыя, якая здаецца натуральнай. І вот это ён, ну, пэўным чынам ён не памыліўся. То есть гэтая рэакцыя, натуральная рэакцыя, она ёсць. Толькі што гэта рэакцыя не самога Ёва, а вось як бы такое-то Ёвага альтер-эго, скажем так, Ёвавай жонкі. Жонка інтэрпрэтуе сітуацыю вот таким, ну, вот, скажем так, тым стандартным чынам, бо потым от у паэме гэтых жа самыя сітуацыі будуць інтэрпрэтаваць сябры. То есть гэта інтэрпрэтуюць так усе, апроч самога Ёва. Але, глядзіце, вот, зноў-такі в адрозненне ад сяброў у паэме, на чыім яна баку? Жонка. Она жалеет Йова, что ему так тяжело, поэтому она хочет, чтобы он умер, то есть избавился от... Шатан, як бы, яна шатана не ведае, так? Да. Яна ведае, у яе вот ёсць два персонажа, ёсць муж, ёсць Бог. Ёў нідзе там жонку не згадвае, да, калі ў першай сваёй прамове. Бог даў, Бог взяў. Так? Голы выйшаў з улоння маці, голы вярнуўся. Ёсць Бог. Всё, всё вырашае. Жонка таксама, у жонкі таксама ў гэтай прамове. Вот ёсць ты, ёсць Бог. Яна выразна не на баку Бога. Яна на баку мужа. Ему плохо, да. Но Яна абсалютна лаяльная да мужа, дзе калі Бог з табой такое нарабіў, Бог заслугоўвае таго, каб яго праклялі. Не, Бог зрабіў кепска, і Богу трэба зрабіць кепска. Толькі калі ты зробіш кепска Богу, то тут вельмі сама па сабе прыгожая фраза, безумоўна, гэта это барэх Элохеем вамут. Вот, при том, што гэтае, ну, там, дзе ён гаворыць, хай будзе імя Бога благаслаўлённым, то это тое самае слово, той самы дзеяслоў барах, Я его напишу вот так вот. Брат, так? Концевое К, як Х. Яно значыць благаслаўляць, а яно значыць праклінаць. Вот. І яна яму раіць праклясці Божае Бога і памерці. Таму што не ў гармоніі з Богам жыцця няма. Тут жонка разумее сітуацыю. З іншага боку, это можа быць таму, што Ёву, так як ён цяпер знаходзіцца, памерці это для яго лепш. Уж так жыць так нельга, так як ён жыве. Але яна яму раіць тое, што на, тое, што пракляні Бога і памры, это можа быць таксама вот як зрабі сабе эўтаназію, так? Міласэрнасць такая, мізерыкордыя. Крыжацкі меч, якім дабівалі параненых. Мізерыкордыя, это значыць міласэрнасць, літасць. Так? Вот яна хоча гэтай літасці для яго, яна хоча для яго смерці, каб ён не мучыўся. Застаючыся абсалютна на ягоным баку. Далей Ёў выказвае, паўтарае вот, паралель таму, што вот, як ён гаворыць у першым цыкле, і паглядзіце, як ён гаворыць, як ён выразна гаворыць у другім цыкле падобныя рэчы. Прачытайце яшчэ раз, калі ласка, што Ёў гаворыць. Но он сказал ей: ты говоришь, как одна из безумных. Разве от истинного Бога мы должны принимать только доброе, а злое не должны? Во всем этом Иов не согрешил своими устами. Угу. Вот ён гаворыць, што ты гаворыш як дурніца. Ну, там вот, хан Небалот, а потым цікавае само по сабе слово. Вот это набал, слово. Асноўнае значэнне мае вянуць, вот, слабе, слабнуць, вянуць, лісце, калі вяне на дрэвах, это вот оно таксама набал. І адпаведна і быць слабым, і з яго выходзіць кепска, па-дурному, па-дурацку захоўвацца. І вот это вот слово, оно мае крышачку рознае адценне, але вот у значэнні дурня оно таксама ўжываецца. Вот он свою, вот так вот свою жонку называе. Паглядзіце, калі ласка, вот, дзве спасылкі. Вот одна як у прыповесцях 30-32, і одна у Йова, там, дзе гэта будзе ўжо не дурніца, а дурасць. Ось. Адразу я это напишу. Читайте. Если ты в заносчивости своей сделал глупости, но помыслил злое, то положи руку на Вот, уста. калі ты зрабіў глупства, вот это это тое самае слово дакладна. Вот это небалот. Угу. І ў Йова паглядзіце, вот там, дзе вот уже у канцы этой гісторыі 42.8, дзе таксама як ужываецца вот у гэтым жа сэнсе, як і ў прыповесцях. Итак, возьмите себе 7 тельцов и 7 овнов, и пойдите к рабу моему Иову, и принесите за себя жертву, и раб мой Иов помолится за вас, ибо только лице его я приму, дабы не отвергнуть вас за то, что вы говорили о мне не так верно, как раб мой Иов. За тое, што вы гаварылі пра мяне, вот тут зноў праблема перакладу, вы гаварылі пра мяне глупства. Так? Гаварылі пра мяне, вот это зноў тое самае слово. Это таксама, это у Йова перагукваецца, вот як ён называе сваю жонку тут цяпер, і як потым у канцы гэтай гісторыі, это, але гэта гэтая же самая гісторыя, Бог гаворыць. Вот. Ну, і мы бачым, што вот вот гэта прамова Ёва паралельная першай прамове. Так? Яна падобная на першую прамову. Вот, дзе ён кажа, што там ён казаў: «Бог даў, Бог узяў», тут ён працягвае гэтую думку. Прымалі ад Бога добрае, чаму нам не прымаць ад яго кепскае? Вельмі, вельмі такая цвёрдая пазіцыя. Бог дае тое, што ён дае. Мы прымаем тое, што ён дае. Ён не падсправаздачны нам. Вот, адпаведна, прымаем ад яго добрае, прымаем ад яго кепскае. І гэта вот весь сэнс, ідэя, вся ідэя, закладзеная ў гэтай Ёвавай прамовы, што ён мае на ўвазе, так, што Бог не мае перад намі ніякіх абавязкаў. Ён не мае абавязкаў перад сваім стварэннем. Чалавек не можа там загадваць, камандаваць Богу, як з ім абыходзіцца. Не. Вот это вот, як бы, вот вся мараль закладзена якраз у гэтыя словы. Значит, як такім чынам, як Ёў адказвае шатану яшчэ раз выразна і канчаткова, што ён бясплатна пабожны. За так пабожны, што гэтая пабожнасць — гэта аснова адносінаў паміж чалавекам і Богам. Ну і такім чынам, як бы, вот всю эту прамову Ягва застаецца услаўлены, шатан застаецца пасаромлены. Што называется, як хацеў бы лепш, дык немагчыма. Так? Всё, Ёў зрабіў дасканала, вот дзе-нідзе ніводным словам ён не зграшыў супраць Бога, як, тут, як у гэтай гісторыі гаворыцца. І што застаецца, гэта чым всё закончылася. Так? Таму што потым якраз вот на гэтым моманце абрываецца гісторыя, але яна абрываецца паэмай і падхопліваецца ўжо ў самым канцы кнігі. Знаете, можа, відаць, як вы адчуваеце, скончым? Да. Скончым. Добра, тады мы не будзе больш на гэта вяртацца. Давайте тады да эпілога. Значит, гэта у нас будзе конец 42 раздзелу. Вот это шосты эпізод. Також. Вот. Дзе ён у нас пачынаецца? 42 раздзел, 10б, так? Тут якраз десятка намаляваная, я яе спажыву. І до 17 апошняга. Вот. Ось. Давайте тады прачытаем. І паглядзім, куды это нас всё прывяло. И Иов молился за своих друзей, и Бог его снова сделал удачу. З Б читайте. З Б, не от самого, вот, от 42Б. Тут у меня нету Б. Есть? Не, ну там не будет написано, конечно. Дал Але Господь Иову вдвое больше того, Вось. что он имел прежде. Тогда пришли к нему все братья его, и все сестры его, и все прежние знакомые его, и ели с ним хлеб в доме его, и тужили с ним, и утешали его за все зло, которое Господь навел на него, и дали ему каждый по кесите и по золотому кольцу. И благословил Бог последние дни Иова более, нежели прежние. У него было 14 000 мелкого скота, 6000 верблюдов, 1000 пар волов и 1000 ослиц. И было у него семь сыновей и три дочери. Опять. Ну і далей уже, И уже, уже и прочитайте до нарек он конца. имя первой Емима, имя второй Косия, а имя третьей Керенгапух. Ну, только сейчас это И не было на Вперед. всей земле таких прекрасных женщин, как дочери Иова. И дал им отец их наследство между братьями их. И после того Иов жил 140 лет и видел сыновей своих и сыновей сынов их до 14-го рода. И умер Иов в старости, насыщенный днями. Угу. Бачыце, якая канцоўка, насычана днямі. Паглядзіце, як тая самая мова, тая самая гісторыя, але відавочна, як бы дзесьці мы бачым, што крыніца не крыніца была нейкая, крыніца не ўжытая. Ні слова няма пра ацаленне. Так? Вот, а калі у нас тут было вот гэта, вот это два поўныя цыклі, вот, это, вот один і вось другі, так? Па сутнасці рэагуе толькі на гэта. Толькі вот на гэта, на першы цыкл. На багацце, на майно. То есть на самога Ёва вот, у этой гісторыі ні слова не вяртаецца. І што тут яшчэ дзіўнае? Адкуль бяруцца раптам сваякі, так? Раптам цэлы род паўстае, якога не было, згадак на які не было на пачатку, ніякіх. Гэта відаць, як это, як уже вот гэты аўтар, які паэму вставляе сваю, як аўтар рэагуе на тую, на старажытную крыніцу. У старажытнай крыніцы можна сабе ўявіць, што там была цэлая сям'я, можа, она там расказвалася, там яна яму была не патрэбная, а тут пасля как бы быў кантраст з паэмаю, у паэме няма сям'і, у паэме сябры. У легендзе род. Няма ніякіх, няма блізкіх сяброў. Ёсць толькі вот все знаёмцы, так? Значит, вот тут вот такі вот шаўчок нечаканы, але гэта ён не, немного нам што мяняе. Што істотна тут в усім гэтым? За той маёмасцю, так? Вот, значит, што мы ў тых лічбах пабачылі? Всё падвоілася. Чаму яно падвоілася? Это таксама, это архаіка. Гэта такі вот таксама такі вось вывод, выхад на такое старажытнае светаўспрыняцце, таму што гэта па ідэі азначае, што Ёў, калі гэтае багацце яму дае Бог, это як боскае благословенство, дае ўдвая больш, значыцца, это можна проста перакласці вось на іншую мову, што Ёў стаў Богу ўдвая даражэйшы, чым быў. Пасля таго, што ён вот это вот всё перажыў, пасля таго, як ён даў усе свае годныя адказы, такія, якія чакаў Бог, а не такія, якія чакаў шатан, ён ему удвая больш даражэйшы. Значит, ну, а дзеці, зразумела, што тут уже да дасканаласці нічога не дадасі. Дасканаласць яна і ёсць дасканаласць, вот з такімі прыгожымі вельмі імёнамі дзявочымі, так? Ён іх называе. Адна это Яміма, это аснова для гэтага папулярнага арабскага імені Джемайма. Гэта этымалогія дзень, так бы мовіць, это значыць, як яе часам перакладаюць, прыгожая як дзень. Такая вось это першая дзяўчына ягоная. Другая Кецыя, это вот касія, это спецыя, это такая гэта духмяная, кара духмянага дрэва. Значыцца, она фігуруе у нас таксама, вот гэтая касія, каштоўная вельмі спецыя. У псальме фігуруе, ну, давайте ўжо, ладно, мы яго опусцім. Вот. То есть это першая такая прыгожая як дзень, другая як духмяная спецыя. А трэцяя гэта літаральна гэта два словы. Керен, керен гэта рог. Так, вот это першая керен гапа, керен гапух. Керен гэта рог. Але гэта рог для касметыкі. Вот это вот это керен гапух. Это по-нашаму это, калі вы будете вот сабе уявіць, такая гэтая скрыначка касметычная, у якой гэтая памазка для вачэй. Кол, так? Вот это вот чорная памазка для верхніх павекаў. Вот, якія былі абсалютна абавязковымі ў Егіпце, бо яны яшчэ і досыць абавязковы ва ўсіх тых гарачых краінах, яны яшчэ ад сонца абараняюць. Тыя памазкі, яны не толькі прыгажосць наводзяць на вочы, а вот, але вот у Егіпце гэта там аднолькава мужчыны, жанчыны мазалі сабе вочы. Вот уже вот уже ў гэтым перыядзе, у гэтым грамадстве это больш жаночая забава. Вот, хаця гэта все роўна вот такая вот рэч. І оно цікава, так як гэта рог, яго, от, яго Септуагінта пераклала як Амалсаіас Керас, як это рог Амалтэі. Адпаведна, гэта рог Амалтэі, гэта, вот это, памятаеце, такая Амалтэя, так? Это козачка, якая выкормлівала Зевса. з якой потым застаўся гэты рог, гэта з рога ўсяго многа. Это рог багацця. І от яе тады, эту апошнюю дачку, і яна вот потым таксама на некаторых перакладах так ідзе, она інтэрпрэтуецца як гэты крыніца багацця нязменнага. Вось. Але яна, хутчэй за ўсё, гэта просто вот она паралель, другая дачка гэта як духмяная спецыя, а трэцяя дачка гэта такая касметыка прыгожая. Такія вот назвы. Што мы вот, з чым мы выходзім? Вот што мы маем на выхадзе гэтай кароценькай гісторыі? Што это вот, што звязана з багаццем? Ёў, в прынцыпе, ну там нідзе пярэчання няма, якое таксама часта паўстае, што вот як бы матэрыяльны бок падкрэсліваецца, так? Што вот Ёў стаў даражэйшы Богу, і такі это матэрыяльны бок вельмі моцны. Аднак Ёў нідзе абсалютна не абвяргае магчымасць таго, што багацце можа быць благаславенствам. Што Ёў абвяргаў, это тое, што адсутнасць багацця абавязкова праклён. Вот гэты вот бок. То есть гэта не значыць, што багацце благаславенства, беднасць праклён. Не, это значит, багацце можа быць і так, і так. І тут вот, як звычайна, як і ў нашым свеце, так? Багацце тлумачыць не трэба. Дабро, дабрабыт нікому тлумачыць не трэба. Добрае, ну і так і мае быць. А вот калі не добра, вот гэта трэба тлумачыць. То есть адсутнасць добра патрабуе тлумачэння. І тое, што мы назіраем у гэтай гісторыі. Вот. І тлумачэнне тут, бачыце, вот у гэтай вот, тут, як, вот, зноў-такі, на што выходзіць, чаму Ёў мучыўся, дзеля чаго былі ягоныя пакуты. Вот мы тады, памятаеце, мы на пачатку казалі, што это пытанне, якое самае галоўнае пытанне, дзеля чаго ўвогуле вся гэта кніга ёсць. Чаму чалавек пакутуе? І адказу няма. Адказ, у гэтай гісторыі прапаноўвае адказ. Чаму Ёў пакутуе? Гэта вот завяршэнне, оно ж тлумачыць, чаму, дзеля чаго ён пакутуе. Чтобы доказать свою веру в Бога. Ён доказывае, так. Гэта выпрабаванне. Выпрабаванне. Гэта выпрабаванне. Гэта як выпрабаванне, вот як для металу. Так? Ён прайшоў выпрабаванне. Закалку, да, металла. Вот ён прайшоў, это, менавіта, это гарт набыў. Вот яно яму дало гарту, ён нідзе ніводнага разу не схібіў, нідзе не падмануў гэтае уяўленне аптымістычнае богавае уяўленне пра чалавека, як пра таго, хто і можа, і мусіць быць альтруістам. Вот. Ён адказаў шатану вельмі выразна, што за гэтае сваё дарма, і ён атрымлівае ўсяго ўдвая больш, робіцца ўдвая даражэй. То есть, па сутнасці, гісторыя такая вось, зноў-такі, аптымістычная. Да? Аптымістычная, прыгожая, хаця неадназначная. Ну, такі, оно всё неадназначна. Знаете, які у вас пытанні ці развагі на гэты конт, потому что калі мы з вами увойдзем у паэму, там всё будзе не так. І тады давайте наступны раз перачытайце вот гэтую паэтычную частку. Потому что яна цяжэй чытаецца, гэта вот тая ж самая яркая запамінальная гісторыя. Вот мы яе паглядзелі, як яна працуе крышачку, і потым паглядзім, як працуе тая паэтычная частка. Значыць, перачытаем яе. Калі нічога няма, так тады давайте тады ўжо на сёння ўсё. Потому что на сёння няма каму задаваць пытанні. На дзіва.